Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, Сяржук, як заўсёды, рад цябе бачыць. Вітаю. Сёння чацвер, гэта значыць, што курсы па гісторыі працягваюцца. Працягваюцца, і сёння зноў будуць нейкія міфы, якія, я так разумею, мы сёння будзем разбураць. Просто вось руйнаваць амаль што будзем. Ну, мне, па-першае, трэба будзе даведацца, што гэта за міфы такія. Міфы? А потым ужо... Міфы у нас будуць пра бітву пад Оршай. Вось, тая самая знакамітая. Вось, ну сёння будзем даведацца ўжо больш грунтоўна, што там з колькасцю войска і ўсе гэтыя падрабязнасці, і дзе яна адбывалася, дарэчы, таксама. Ты ж зараз сказаў пад Оршай. Ну вось, а больш дакладна даведаемся, дзе і што адбывалася. Мы будзем сустракаць нашых спецыялістаў, лектараў. Вось, і яны ўжо ў студыі, таму не будзем зацягваць. Конечно. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і мы адразу распачнем нашу размову з ужо ўсім знаёмым Дзянісам Юрчаком, кандыдатам гістарычных навук, дацэнтам, і сённяшні госць у нас у студыі ўпершыню гэта Александр Казакоў, таксама кандыдат гістарычных навук. Добрый вечар, і гаворка у нас пойдзе пра Аршанскую бітву сёння. Вось. Такое пытанне вельмі цікавае. Ну, сёння мы выйдзем крыху за межы Віцебска, ўсё ж такі, хаця Віцебск таксама быў задзейнічаны ў ваенных падзеях 16 стагоддзя, але ёсць тыя аспекты, на якія вельмі часта акцэнтуюць увагу, тым больш, што бітва пад Оршай, яна хрэстаматыйная, яна ўвайшла ў падручнікі па гісторыі, пра яе дзеці пішуць тэсты, рыхтуючыся і адпаведна адказваючы на цэнтралізаваным тэсціраванні. Але насамрэч вакол гэтай бітвы шмат міфаў. Ну і бітва ж уваходзіць у топ увогуле такіх вялікіх бітваў. Уваходзіць пытанне толькі, канешне, ад чаго адштурхоўвацца. Бітва вельмі палітызавана. Прычым палітызавана дзякуючы актыўнаму развіццю нацыянальнай самасвядомасці, дзякуючы таму, што гэта тэма вельмі цікавіць асобныя палітычныя сілы. Але пытанне ў тым, што вельмі часта, калі адбываецца станаўленне нацыі, нават з'яўляюцца гістарычныя міфы. Калі няма ўласнай гісторыі, яе трэба прыдумаць. Ну, праўда, гэта не той прыклад. Гэта той прыклад, калі, скажем так, гістарычны эпізод ці гістарычны факт, ён па факце існаваў. Яго ніхто не прыдумаў. Але ён быў запоўнены міфамі, прычым яшчэ задоўга да фарміравання беларускай дзяржаўнасці і беларускай нацыі. Калі ў часы Вялікага княства літоўскага, прычым у першую чаргу па ініцыятыве нават кіраўніцтва і каралеўства польскага і Вялікага княства літоўскага. І вось гэты міф увайшоў у гісторыю і актыўна зараз выкарыстоўваецца рознымі палітычнымі сіламі. Шчыра кажучы, яшчэ нават у многіх сур'ёзных выданнях па гісторыі Беларусі узроўню 90-х гадоў мы вельмі часта нават у падручніках школьных маглі чытаць вось тыя ж лічбы. Быццам бы каля 30 тысяч воінаў Вялікага княства літоўскага разбілі 80-тысячнае войска Вялікага княства маскоўскага. Але пра тое, што гэта лічбы нерэальныя, нават калі паглядзець на іншыя бітвы, якія адбываліся ў той час, чамусьці вось там сіл не хапала, а тут раптоўна сабраліся, прычым з абодвух бакоў, і вось трэба ж было так, што сабраліся менавіта пад Оршай, і там адбываецца значная палітычная падзея. І ваенная падзея ў першую чаргу. Зразумела, што гісторыя вельмі часта выкарыстоўваецца і ў палітычных мэтах, і абрастае міфамі, але гэта наша... Гэта не адна такая падзея, скажем так. Гэта наша рэчаіснасць, гэта... І не толькі, скажем, на нашай тэрыторыі. І нават не толькі на нашай тэрыторыі, нават у сучаснасці. Калі браць многія сучасныя падзеі, у нас можна знайсці шмат прыкладаў, калі што адбылося насамрэч, мы не ведаем вось за тых шматлікіх міфаў, а галоўная падача інфармацыі праз розныя магчымыя крыніцы. На той час яны былі абмежаваны. Зараз усё прасцей. Зараз фэйкавыя навіны для інтэрнэта гэта, ну, ледзь не сказаў, норма. Вось, глядзіце, ці не будзе гэта фэйкам, і ці можна будзе вучням, калі мы ўжо кажам пра тое, што яе вывучаюць у школе, спасылацца потым на нашу з вамі размову і падыходзіць да сваіх настаўнікаў і казаць: не-не-не, вось я глядзеў, ці глядзела,
І што там казалі Не, зусім наколькі я іншае. ведаю, у навуковым асяроддзі нельга спасылацца на вось нейкія звесткі ў СМІ. Так? Можна спасылацца, Можна? гэта у тым ліку крыніца, Що, правда? дазвол ёсць. Трымалі. А оформлять свет вельмі змяняецца своеасабліва. ўжо нават калі паглядзець на некаторыя мануалы па афармленні спасылак, там, ну, заходнія, там уже пішуць, даюць інструкцыю, як там спасылацца на Facebook. Свет Так што, змяняецца, Ваня, всё. і свет навукі Састарыў таксама. ты крыху. Ctrl-C, Ctrl-V, все. Зразумелі. Ну што, пачнем мы з чаго? Напэўна, з самага галоўнага міфа наконт колькасці. Ці не? Можа ўвогуле з вайны пачаць. Праблема, давайте таму што гэта паваюем крыху. падзея, частка больш сур'ёзнага ваеннага канфлікта, і прычым не аднаго ваеннага канфлікта, гэта цэлы перыяд, гэта цэлая чарада войнаў, якая сведчыла пра сур'ёзны канфлікт двух суседніх дзяржаў, і галоўнае, што вайна пачалася ў 2000, всё. Цішэй. Я ўжо ў сучаснасць палез. Цішэй. У 1512 годзе і вайна пачалася спачатку за Смаленск, таму што Смаленск у гэты момант уваходзіў у склад Вялікага княства Літоўскае. І тут цэлая эпапея. Смаленск спрабавалі браць у 1512 годзе, не ўзялі. У наступным годзе сітуацыя паўтараецца, другая аблога, прычым таксама працяглая аблога, але безвыніковая. Ну і ў 1514 годзе, якраз напярэдадні гэтай бітвы, пра якую мы будзем казаць, Смаленск у рэшце рэшт здаўся, таму што была сабрана велізарная колькасць войскаў, ну, правда, далёка не тыя лічбы, якія вось мы фіксуем, хаця пад Смаленскам недалёка ад гэтага штосьці, на думку некаторых гісторыкаў было. Але галоўнае, Вялікае княства губляе Смаленск. Абараняць рэсурсаў не хапала, таму, у прынцыпе, сабраць 30 000 гэта таксама малаверагодна на той момант. І у выніку далей баявыя дзеянні працягваюцца, далей былі ўзяты Дуброўна, калі ўжо браць Віцебшчыну і вакольныя рэгіёны, далей быў узяты Мсціслаў, Крычаў, і адпаведна пагроза навісла над іншымі часткамі Вялікага княства Літоўскага, і зразумела, што тут патрэбна было ўмешвацца ўжо асноўным сілам, і трэба было неяк адбівацца, а галоўнае потым па меншай меры спрабаваць вярнуць страчанае. З пункту погляду тагачаснае кіраўніцтва Вялікага княства Літоўскай кароны, таму што кіраўніцтва, у прынцыпе, было адзін гаспадар на той момант. Гэта была стратэгічна важная задача. І вось гэтая бітва, якая ў перспектыве для іх павінна была адбыцца, яна павінна штосьці было вырашаць. І яна адбываецца 8 верасня 1514 года. Вось той дзень, калі мы ўрэшце рэшт можам перайсці да самой Аршанскай бітвы і ўжо непасрэдна тады казаць пра суадносіны сіл. Ну і тут Александр, я так разумею, будзе галоўным экспертам у нас. Тут у нас ёсць вялікая праблема, калі мы кажам пра колькасць маскоўскага войска. Таму прасцей адразу акрэсляць колькасць войска Вялікага княства Літоўскага, потому што ёсць крыніцы, якія дазваляюць гэта зрабіць больш-менш паспяхова. І, на шчасце, захаваліся крыніцы, якія даюць нам альтэрнатыўную вось гэтым вядомым 30 ці 35 тысячам колькасць, так, гэта 16 ці 17 тысяч. У 2 раза меней. Так, па-першае, гэта вельмі каштоўная крыніца такая, як данесенне агента Тэўтонскага ордэна. Потым гэта паведамленне Станіслава Сарніцкага, польскага ваеннага тэарэтыка, які напісаў свой тэарэтычны трактат у канцы 16 стагоддзя. Але хоць гэта створана было значна пазней за саму падзею, тым не менш Сарніцкі карыстаўся нейкімі крыніцамі, якія да нас не дайшлі, і вось яго паведамленне вельмі каштоўнае. Ну і нарэшце гэта хроніка Людвіка Дэцыя, дзе ён як бы спалучыў два паведамленні пра 30 тысяч і 16 тысяч, і у яго выйшла так, што літвінаў 16 тысяч, так, а войска наогул 30 ці 35. І вось гэтыя лічбы куды больш рэалістычныя, чым агульнавядомыя 30, і на іх варта арыентавацца. В прынцыпе, крыніцы дазваляюць, зноў жа, не абсалютна, але хаця б прыблізна вылічыць колькасць асобных кантынгентаў гэтага войска. Дзесьці каля паловы войска, можа нават трошкі больш за палову, гэта было войска Вялікага княства Літоўскага, асноўным паспалітае рушэнне, ну ці земская служба, як она тады называлася, шляхецкае апалчэнне. Быў атрад гаспадарскіх дваран, прыблізна ў 1000 чалавек. Ну і рэшту складалі ўжо польскія найміты,
пехота и кавалерия, ну и плюс некую колькость займала польская надворная хоругва, артиллерия, ну і вся артилерійська обслуга і атрад інженерів з тих самих, які потім будували знакомитий мост праз Дніпро по Дорші. Ось. А колькість московського війська, на жаль, у нас немає ніяких прамых сведчень у крыніц, які дозволили б рэальную гэту колькасць акрэсліць, і гісторыкі спрабуюць толькі па ускосных дадзеных, прымяняючы пэўныя методыкі падліку. Кожная з іх мае свае заганы. А там уже наступныя пакаленні вылічыць... неяк выдалілі гэтыя дадзеныя? Ну, не дайшлі до нас такія крыніцы. І атрымліваюцца вельмі розныя вынікі. Маскоўскае войска называюць колькасць ад 3,5 до 12 тысяч. Гэта вось калі браць сучасную расійскую гістарыяграфію. Ну, польская гістарыяграфія называе больш, але ўсё роўна там сілы абсалютная большасць все ж таки схіляецца да таго, што суадносінаў такіх на карысць адной з варагуючых дзяржаў не было суадносінаў. Ну, 30 на 80 гэта, прабачце, нават не 1 до 2, гэта нават больш. Таму сілы няроўныя, зразумела, калі раптоўна той, хто ў меншасці перамагае, гэта можна потым вельмі моцна піярыць. Тут гэтага не адбывалася. Больш таго, наконт сілаў яшчэ хацелася б, напэўна, акцэнтаваць увагу, што паспрабуйце сабраць 30 тысяч на той момант. Шляхта ўвогуле не любіла ўжо ваяваць іх, і пад страхам смерці спрабавалі, пагражаючы самымі жудаснымі расправамі заставіць абараняць айчыну. Гэта быў крызіс старажытнай сістэмы войска, чаму актыўна пашыраецца еўрапейская сістэма выкарыстання наймітаў. Чаму вось яны з'явіліся? Праўда, трэба было шляхту заставіць тады плаціць за гэтых наймітаў, каб наймаць прафесійнае войска і выкарыстоўваць. Тым не менш, наёмнікі ўжо былі. Польскія наёмнікі, таму што так склалася, што саюзнікамі Расіі ў гэты момант выступаў і Максімілян, імператор свяшчэннай рымскай імперыі, ну, па меншай меры адносны саюзнік. У іх пэўныя дамовы былі, але ў актыўных баявых дзеяннях яны не ўдзельнічалі. І іншыя таксама даволі ўплывовыя гістарычныя асобы на той момант. І вось узнікае пытанне, што сваіх не заставіць, а грошай на тое, каб узяць кагосьці з боку, таксама не было. Так што 30 тысяч гэта забольшаная лічба. Тое ж самае можна сказаць і пра расійскае войска, маскоўскае войска на той момант, таму што, па-першае, сюды ішлі не самыя асноўныя сілы, якія бралі Смаленск, пайшлі далёка не ўсе. Хаця там войска было вялікае, але там канкрэтна пералічаюцца тыя гарады, якія былі прадстаўлены. Гэта Пскоў, Новгарад, Мурам, здаецца, там Цвер і шэраг іншых. І вось калі нават палічыць, колькі яны маглі выставіць асоб у войска, таксама можна прыйсці да пэўнай высновы. Але лічбы не такія ўжо вялікія будуць, як часам гэта спрабуюць падаць. Ну, тут, напэўна, трэба акцэнтаваць, адкуль з'явілася вось гэта 30 і 80, таму што гэта міф, які актыўна ўжываецца па сённяшні дзень, а тут таму ж самому вялікаму князю Жыгімонту трэба было паказаць усё ў Еўропе, дзеля таго, каб праславіць сваю ролю ў гэтым, а па-другое, дзеля таго, каб разбіць, магчыма, вось якраз і гэты саюз з тым жа Максімілянам, Васіля III, каб вялікі князь маскоўскі больш не супрацоўнічаў супраць вялікакняства літоўскай кароны польскай з моцнымі таго свету. Ён вырашыў паказаць, што вось ён асноўныя сілы разбіў, яго вялікая... Па-першае, трэба было паказаць магутнасць свайго войска, яго колькасць павялічыць. Ну, а магутнасць яшчэ адлюстроўвалася не толькі колькасцю, але і якасцю. Вось, давайте, нашыя 30 тысяч разбілі 80. Ну, піпіяршыкі тады ўжо былі. І гэтая фейкавая навіна, скажем так, пайшла ў свет, і галоўнае, яна замацавалася ў гістарыяграфіі, прычым замацавалася настолькі, што у ў нас... гістарыяграфіі Еўропы, так разумею. І у польскай, у першую чаргу, затым патрапіла ў Еўропу, таму што іншых сведчанняў не было, ну а затым гэтыя крыніцы, прычым шматлікія, вось прычым з таго часу яны былі ўзяты і нашымі гісторыкамі, прычым, ну, скажем так, тут не было крытычнага стаўлення да матэрыялу, чаму у папярэдніх бітвах рэальна не маглі сабраць некалькі тысяч паспалітага рушэння, каб адбіць напады татар ці змагацца з тым жа вялікім княствам маскоўскім, а тут раптоўна 30 тысяч. Ну і ў Расіі такіх рэзерваў, дакладней Вялікае княства Маскоўска, на той момант не было, каб выставіць вось такую колькасць менавіта тут. І улічваючы, што нават кіравалі далёка не самыя высокапастаўленыя асобы на ўзроўні Вялікае княства Маскоўскага. Ну, такое вялікае войска даць людзям
быццам бы і высокага рангу, але не самага вышэйшага. Ну тут нават вось такая логіка ўключаецца, і зразумела, што па лічбах узнікаюць пытанні. А прабачце, а калі вось уявіць сабе, што гэта была асноўная мэта перамога ў гэтай вайне, таксама нельга сабраць такое войска? Калі вось гэта была, ну, я не ведаю, Ну, мэта была... перамагчы... Мэты былі вялікія, але ўсё ж такі рэсурсы не заўсёды дазваляюць. Можна аналогіі праводзіць, так? Напрыклад, за часы Івана Грознага там уже лепш крыніцы захаваліся, так, па дадзеных вось маскоўскага войска. І даволі дакладна можна вылічыць колькасць маскоўскага войска ў паходзе на Полацк 1563 годзе. Так? І гэта некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Ну, некалькі гэта колькі? Это ўсё адно 20, 30, 80, зноў такі. Да 60, але гэта разам з пехотай, разам з абозамі, разам з гэтымі сялянамі, якія фактычна не былі, ну, ваярамі, а выкарыстоўваліся там для расчысткі дарог там і гэтак далей. Вось разам гэта ўсё. Ну, гэта для лагістыкі важна, так? 60 тысяч трэба, ну, неяк утрымліваць, і каб яны там не разбегаліся. Гэта ж трэба неяк перамяшацца ўсё. Ваяроў там значна меней. Дарогі ж не такія былі. Так яны і пратаптвалі, першыя пратаптвалі апошнія. Да, ну і паход на Казань 1552 года, там таксама трошкі менш, ну таксама некалькі дзесяткаў тысяч, але 80, нават у часы Івана Грознага. Але там ўсё ж такі, там сам гаспадар ішоў. Так, это былі вялікія паходы, якія доўга рыхтаваліся, сам монарх іх узначальваў, натуральна, што збіралася там максімальна магчымая колькасць войска на той час. Войска, якое прайшло пад Оршу, гэта не была ўжо тая аперацыя, якую можна назваць там галоўным паходам там усёй вайны. І манаршых асобаў ні з аднаго, ні з другого боку не было. Больш таго, частка войскава Вялікага княства засталося пры Жігемонце і не пайшла да Оршы. Вось не, там меншая все ж таки засталася пад Барысавам. Але ўсё роўна трэба было некалькі тысяч, колькі там 4, здаецца. Ну, тут таксама пытанне дыскусійнае, колькі засталося. Дакладна невядома, так, але дакладна вядома, што, ну, па словах самога Жігемонта, што ён пакінуў пры сабе частку наймітаў пешых і конных. Ось, калі улічыць, што тых наймітаў усяго было, ну, там, 6,5, грубо кажучы, тысяч, так, з усяго войска, то нейкую, хутчэй за ўсё меншую частку ён там пакінуў пры сабе. Ёсць папулярная лічба 4000, таксама можна сустрэць ва ўсіх энцыклапедыях там і кніжках. Ось, я думаю, што яна неверная. Хутчэй за ўсё, таму што гэта большая частка наймітаў, якія, ну, самая баяздольная фактычна частка войска, і без якіх, я думаю, што было б вынік бітвы пад Оршай мог быць трошкі іншым. Ну, але калі мы кажам зноў-такі, што яна ці мела яна такое важнае стратэгічнае значэнне ўвогуле? Ну, наступствы стратэгічныя, непасрэдныя, ваенныя, былі сапраўды незначнымі. Смален застаўся за Масквой яшчэ на 100 год. Удалося вярнуць вось гэтыя памежныя замкі 3, якія вось наколькі лёгка яны марскія паддаліся, настолькі лёгка яны вярнуліся назад. Вось, і на гэтым фактычна кампанія скончылася. Але дзякуючы таму, што тут гаворка вялася па сутнасці пра гібрыдную вайну ў чымсьці, у тым ліку інфармацыйную, я думаю, што Жігемонт асноўнай мэты дабіўся, ён разбіў усё ж такі, убіў клін паміж Максіміліянам і Васілём. Ён даказаў, што ён баяздольны, што ён можа абараняць сваю дзяржаву. Таму тут трэба адзначыць, калі мы кажам вось пра прапаганду і вось гэты дыпламатычны эфект Андрашанскай бітвы, трэба памятаць, што Москва і Васіль III для Максіміліяна быў толькі адным іграком у антыгабсбургскай вось гэтай ягонай гульні. То бок ён глядзеў куды шырэй. І вось гэта прапаганда Андрашанскай бітвы, вось гэты прапагандысцкі эфект, ён быў вельмі важны, каб паказаць усім магчымым зацікаўленым антыягелонскай кааліцыі актарам, так, што вось мы можам дасягаць вось такіх перамог, так, і адпаведна той, хто, уласна кажучы, ваюе непасрэдна, так, Васіль III, вось ён церпіць такія паражэнні. І гэта было вельмі важна, надзвычай важна. То бок тут не толькі справа ў тым, каб разбурыць мэтасаюз Максіміліяна і Васіля III, так, а каб на ўсёй Еўропе паказаць, хто гаспадар ва ўсходняй Еўропе, груба кажучы. Бітва рэальна ўсё ж такі значная па колькасці, але вось па сваім эфекце яна больш прапагандысцкі эфект быў
просто ўдала выкарыстаны, ён нават больш спрацаваў незалежна ад таго, што там адбылося. Хаця эфект быў яшчэ ў тым, што і страты ўсё ж такі праціўнікаў Жагімонта былі значныя, больш таго кіраўнікі абодва патрапілі ў палон, і не толькі ўвогуле уся вярхушка войска амаль потрапіла ў палон, а самі кіраўнікі адзін памёр праз год, другі маскоўскага. Таму тут вось гэта актыўна і добра выкарыстоўвалася якраз у палітычных мэтах дзеля таго, каб дасягнуць вось такога прапагандысцкага эфекту. Так што у чымсьці бітва значна, але тут можна і вярнуцца ізноў да тэмы рэсурсаў, колькі маглі выставіць, калі перамаглі пад Оршай, але далей рэальна рэалізаваць свае планы, вярнуць Смаленск і, скажем так, выкарыстаць гэта дзеля таго, каб вярнуць усе тэрыторыі і нават можа наступаць, гэтых рэсурсаў банальна не было. Таму вайна, яна зацягнулася, ну як зацягнулася, яна больш на паперы, таму што такіх сур'ёзных сутыкненняў узроўню бітвы пад Оршай больш не фіксавалася. Але потым дасягнуць перамір'я на тых умовах, якія б задаволілі ўсіх цеміраў, ну гэта ўжо было больш складана. Таму афіцыйна ў нас вайна да 22-го года працягваецца. Ну, там можна прыгадаць два такіх буйных, найбольш буйных сутыкнення. Гэта неўдалая спроба захапіць апошку ў 1517 годзе, неўдалая з боку войска Вялікага княства Літоўскага. Ну, паход меркаваўся, апошка не была мэтай гэтага паходу, но там ужо там была неўдача. І беспаспяховая аблога полацкай маскоўскім войскам 1518 года, якая скончылася паражэннем для маскоўскага войска. Ось такі дзве найбольш значныя падзеі. Ну, пасля ўжо так, сапраўды, да канца вайны буйных аперацый не было. І рэсурсы больш такія не прысутнічаюць, не там, якія акцэнтаваліся. Войскі такіх колькасці ўжо не збіраліся. Ну, і каб яшчэ неабходна дадаць пра маштаб Аршанскай бітвы, сапраўды, калі мы дапусцім, што маскоўскае войска, напрыклад, было прыкладна столькі ж, колькі войска Вялікага княства Літоўскага. Ну, гэта мы кажам зараз пра колькасць все ж такі, ну, па вашых дадзеных, што прыкладна роўна было. Гэта невядома, ну, давайте дапусцім. Ну, 3 разы не было дакладна. Каб назваць нейкую лічбу. Вось 15 тысяч супраць 15 тысяч, гэта была вельмі буйная бітва на той час для нашых шырот. Вельмі буйная, сапраўды. І яна называецца Вялікай бітвай, у першую чаргу менавіта таму. Ужо ў крыніцах, ужо сярод сучаснікаў, прычым это не для прапаганды, гэта ўжо дакументацыя, што называецца, унутранага карыстання. Гэта бітва фігуруе як Вялікая бітва. І не трэба было дакладняць пра якую бітву. Мы можам яе называць вялікай, ўсё чыстым абсалютна сумленнем. Так, гэта па дакументах Вялікага княства Літоўскага цудоўна відаць. Вось. Чаму вялікая? Таму што грандыёзны маштаб і поўнае паражэнне ворага. Яшчэ вядома, што поўны разгром. Бітва пад Ворсклай таксама называлася Вялікай. Ну і Грунвальская называлася Вялікай, само собой. Ну і разгром войска, я думаю, таксама, што палоннае кіраўніцтва, так, маскоўскага войска, таксама палоннае гэта было. Гэта было вельмі важным, так, і ў той жа прапагандысцкай гульні гэта было важным. Бо не проста вялася гаворка пра палонных такога рангу, так і у такой колькасці. Всё кіраўніцтва войска фактычна. Жагімон жа яшчэ высылаў гэтых палонных у якасці падарункаў і жывых сведкаў з гэтай перамогі там па еўрапейскіх дварах. Таму пытанне з колькасцю палонных, таму што, магчыма, мясцовая шляхта частку сабе прыбрала да таго, як яны патрапілі ў афіцыйных статыстык. Это дакладна. Ёсць такое, гэта дакладна. Тыя звесткі пра палонных, які ёсць у крыніцах, пра іх колькасць, і тыя, якія потым, якіх разаслалі па гаспадарскім замках. Гэтай лічбы? Так, можна. Аршанскай бітвы прыблізна... Ну, там праблема тым, што у попісах палонных, якія захаваліся, не заўсёды пазначана, дзе гэты чалавек быў узяты ў палон, таму там сядзелі палонныя з розных бітваў і кампаній. Але аршанскіх палонных там прыблізна каля 200. Гэта па дадзеных попісаў 20-30-х гадоў 16 стагоддзя. Ну, там паміралі паступова, натуральна. А летапісы даюць нам колькасць 380 чалавек. Гэта толькі толькі дзяцей баярскіх, то бок набілітэта, якіх прывялі да караля, як пішуць. То бок вось толькі тыя палоны, якія сабралі, прывялі да караля. Колькі там разышлося па руках шляхты, Бог яго ведае.
А навошта вось было столькі палонных, ну, прапаганда, зразумела, як яшчэ іх можна было выкарыстоўваць? Трымаць? Ну, па-першае, заўсёды, у прынцыпе, заўсёды разлічваеш на выкуп, так? А па-другое, такую колькасць... Просто банальная прычына грошай зарабіць яшчэ. Ну так, гэта звычайная практыка. Сомалі зараз. Але менавіта палонныя дзяржаўныя вось тыя, якія жыгемонту дасталіся, так, ён іх спрабаваў выкарыстоўваць у вялікай дыпламатычнай гульні і, ну, мяняць нават на гарады спрабаваў мяняць, на што Васіль Трэці сказаў... Ну, врэшце рэшт, на сваіх можна было памяняць На палонных. гарады ён іх мяняць не будзе, так. Давайте зараз мы працягнем абмяркоўваць нашу аршанскую бітву, але зараз паглядзім, што абмяркоўвае Александр Карэнман. Сегодня мы обсуждаем, обязан ли мужчина в современном мире уметь драться, друзья. Например, я не умею. Это надо обсудить. Поехали. Как всегда красивой быть. Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить. Сегодня тема актуальна для всех мужчин и, наверное, для их вторых половинок. Обязан ли мужчина в современном мире уметь драться? Ну, то есть, махаться. Ну, Так, то есть, давай тыриться. Ну, тогда короче, вы так. поняли. Каждая тема у тебя всегда предыстория есть. Ну, Выкладывай что-то. ну, честно, откровенно скажу, предыстории конкретной не было вот в ближайшее время. Так. По жизни были, конечно, ситуации, когда, скорее всего, я думал, что если бы я умел драться, ну, либо если бы я знал, что я умею драться, либо Так. знал, что я не умею драться. Очень важно, то есть знать, потому что я не дрался давно. То есть я не знаю, умею я драться или нет. Аналогично. Ну, ладно, была предыстория, но она не слишком Так. свежая. Была ситуация, когда я ехал и... В один момент я решил сделать разворот на такой достаточно загруженной дороге, узкой. Но там был поворот налево, я показал поворот. По закону, да? Ну, да, ну, понятно. По совести в этой ситуации нельзя было разворачиваться. Но по потому что- закону можно было? Ну да, можно, но Ты нельзя было прав. по совести. Уже И вот я резко решил разворачиваться. За мной ехал мужик на грузовом автомобиле. Так. А ты ехал я на просто- своем маленьком, да? я не влез, ну, то есть я не влез в разворот. Так. И Ну в итоге. он выбегает из машины резко. Говорит, куда ты, развалку, я груженый еду? Куда? Я говорю, так я ж поворотник показал. Что мне твой поворотник? У меня там все полетело. Я говорю, ну извини, что мне твоя, извини? Я тебе сейчас морду на... Ну, он сказал, это не так культурно. Ну, понятно, То есть он да. был, а мужик был из грузовика вылез такой, знаете, который всегда загорелый. Знаете этих мужиков? Да. Всегда Хотя загорелый. руки по плечу. Да, так да, вот. который только что дрался, мне кажется. Для него подраться это просто, ну то есть, ну верзила. Прям, я не успел даже сообразить, что происходит. Он сразу же попер ко мне в автомобиль. У меня было открыто окно, я как сидел пристегнутый. И он, короче, замахивается мне, вот я не помню, либо в открытую дверь, то ли в окно, кидает руку, как бы хочет ударить, но в какой-то момент у него либо у него не получилось, либо у него удар, знаете, как во сне смазывается. Так, удар. так, Он так. на меня не попал, и как будто бы у него в самый последний Передумал. момент руку он уже закинул, типа как будто передумал. Потом посмотрел, сел в машину, а я уже все. После того, как он не попал, я как-то Правильно, резко потому очнулся что- и стартанул. Я не стал лезть в драку, не стал ничего. Но я понимал, что в этой ситуации мне могли разбить лицо. Передумал он по той причине, что он увидел, когда замахнулся бледного, посидевшего уже Да, старца, бледного а батя уже... посидевшего да, мальчика, я да. понял, что большего урона ему уже не нанести. Слушай, ну нужно либо нет уметь драться. Я вообще, в принципе, считаю, умеют именно драться те, кто действительно занимается этим. Естественно, нужно уметь постоять за себя, вот, потому что никогда не знаешь, что может произойти в любой момент. Но читая практически каждый день в интернете какие-то не совсем хорошие криминальные новости, понимаешь, что умение драться, к сожалению, сейчас, в настоящее время, особо тебе и не помогает, пригодится. не Потому что, помогает. как правило, либо на тебя налетает толпа каких-то непонятных отморозков, либо тебя просто чем-то, опять-таки, сзади бьют по голове. И, то есть,
этому нельзя С научиться. одной стороны, смотрите, Ну, нужно то есть, уметь драться, чтобы парировать. постоять за себя, правильно? Или постоять за свою девушку, за свою жену, за свою семью. С другой стороны, я думаю, вы со мной согласны, всегда найдется кабан, который кабанее, чем ты. Когда ты не умеешь драться, на мой взгляд, ты тогда более становишься, как это сказать, Умнее! ну да, ну Умнее. пусть... Ты пытаешься разрулить ситуацию с помощью слов, это первое. И давайте мы вспомним, настоящие спортсмены, которые этим занимаются, они никогда первые не идут в драку. То есть самое первое это защита. И люди, которые действительно достигли в единоборствах чего-то, они никогда не будут провоцировать, они будут максимально стараться избегать этого, потому что они Согласен. реально понимают. И они понимают, что это, во-первых, это спорт, это личное здоровье, это мои увлечения. И заступиться за девушку, за дедушку, за бабушку, за женщину, за ребенка, я думаю, что да. Но первыми они никогда не будут лезть. А если бы, Саня, ты был маленький и занимался, умел бы драться, ты Возможно, как, ты бы как полез Брюс бы Ли на выскочил, дал бы ему как бы Опять в же, прыжке. был бы я прав в этой Да. ситуации или нет? Вопрос. Нет, был бы не В прав. какой ситуации нужно все-таки влезать в драку? Когда это... Когда тебя уже бьют. Когда это угрожает как жизни, бы, да. жизни, Тебе да. и твоим близким, кто рядом с тобой. Вот. Но самое главное, что нужно не забывать про закон. Потому что действительно по закону мы не имеем права драться и наносить Вообще, в какие-то принципе. увечья. Мы обязаны обратиться в милицию. Но мы понимаем, что не всегда мы успеваем это между тем, как нам прилетает в голову, куда-то позвонить. В этом случае действительно нужно как-то применить свои навыки, поставить хотя бы в Чтобы правильном- дождаться милиционера. Да, заблокировать удары хотя бы, чтобы больше оставить здоровье для себя. Мне вообще всегда было очень обидно, что ты живешь, что ты развиваешься, что ты читаешь книги, что ты влюбляешься, что у тебя появляются дети, что ты развиваешь какие-то навыки, играешь на инструментах, изучаешь языки, и тут тебе прилетает один удар, и вся твоя жизнь может на этом ударе разрушиться, закончиться в пьяной какой-то потасовке, кто-то тебя увидел на улице и просто подошел, просто к тебе. Неадекватный Да, человек. да, абсолютно неадекватный человек. Либо ты попал в какое-то общество, либо в каком-то, извините, ночном заведении тебя могли, допустим, перепутать с тем, кто пристает к чужой жене, например. Такая история как будто реально. Да, поэтому драки, я к ним очень плохо отношусь, хотя когда-то в детстве я занимался джиу-джитсу очень долго, и для меня, вот когда я занимался, я помню, мне вообще, в принципе, по кайфу было любой конфликт, мне хотелось всегда... Хотелось бы Да, проверить да, на деле. да. Так вот, есть в Вайбере несколько сообщений, быстренько хотелось бы зачитать. Кость прислал. Нужно ходить заниматься единоборствами просто для себя, хотя бы пару лет. Меня пару раз даже выручал мои знания самообороны. Когда соперник видит, что ты что-то умеешь, он всегда поспокойнее начинает, вот как бы даже в конфликтных ситуациях себя вести. Все должно быть в рамках закона, и даже вот нам сказали, что если люди, которые имеют право на ношение огнестрельного оружия, ну, охотники, например, да, если вдруг какой-то конфликт, и там была даже маленькая потасовка, он лишается этого права, что, ну, потому что все должно быть, ну, в рамках закона. Вызывайте милицию. Но у меня было много случаев уже в взрослой жизни, когда мне прилетало, ну немного, но парочку, когда прилетало вообще ниоткуда. Я однажды вышел просто из кафе, стоял, и вышел какой-то мужик в рыбацких сапогах, огромный просто. Он на меня смотрит, я на него. Он на меня... Как сиканет мне просто в голову. А ты Просто. молчал? Я молчал, и Даже он ни одной молчал. шутки не сказал. Вообще незнакомый. Он молчал, и я молчал. Он на меня смотрит. Это как из ДМБ вот этот, знаете, огромный, который девочка, уйди отсюда, я тебе сейчас лицо обголодаю. Он мне стреляет. Я просто понимаю, что все, если я сейчас не... Ну, а я уже то ли падаю практически в снег. В общем... Короче, ноги летят. Я понимаю, что если я сейчас не убегу или что-то, то все, он меня убьет. Вылетает какой-то мой друг, начинает что-то на него рыпаться, но вылетают впервые его друзья и Да, его, Сань, короче... в общем, извини, Всё, всё, я тебе нет, рассказал, да? Нужно Сань, заниматься. прости, это был я. Круто, если вы занимаетесь, если вы можете постоять за себя, за своих родственников, но самим не надо нарываться на драку. Помним, что мы живем в цивилизованном обществе, и есть телефон нашей милиции, которые вам помогут, но продержаться Хотя бы нужно. один удар. Да, ну, Либо уметь хорошо бегать. Это надо обсудить. Вот как там было у Шекспира? Бить или не бить? Вот в чем вопрос. Вот ничего не поменялось с тех времен, друзья. Этот вопрос мы сегодня немного обсудили. Я думаю, что кто хотел, тот сделал правильный вывод. На сегодня все. Пока.
Мы працягваем абмяркоўваць аршанскую бітву, і калі ўжо у нас, я думаю, што па колькасці высветлілі больш-менш. Добра, наступнае пытанне, дзе гэтая колькасць войск? Усё роўна гэта мы кажам пра вялікі маштаб, вельмі вялікі маштаб. Дзе гэтае месца? Таму што я так разумею з вашых артыкулаў, месца, дзе зараз усталяваны нейкі памятны знак, яно не дакладна. Ну, нельга сказаць на 100%, што гэта яно. Ну так, безумоўна. І трэба разумець, перш за ўсё, што памятны знак стаіць на вельмі маленькай пляцоўцы, так? А бітва такога маштабу адбывалася на гектарах. Дакладна можна сказаць толькі падоршай. Так. Ваня, ты быў правы, просто падоршай. Заходзячы з гэтага можна... Чаму гэта важна? Таму што, калі мы дакладна ведаем, дзе адбылася бітва, мы ўжо можам тады меркаваць пра ход бітвы, так? З улікам вось на той мясцовасці. І наадварот. Нават археолагі, археалагічныя дадзеныя могуць раскрываць тыя сакрэты, якіх мы не ведаем, таямніцы. У нас ёсць пэўнае апісанне, ёсць погляды, як гэта адбывалася. Але калі гэта будзе пацверджана археалогіяй, улічваючы тое, што і артылерыя выкарыстоўвалася, і выкарыстоўвалася агнястрэльная зброя, адпаведна, гэтыя артэфакты ўжо шмат пра што могуць сведчыць. Таму лакалізацыя з пункту погляду гісторыкаў, яна вельмі вялікае значэнне мае. Можа быць вельмі цікавай дзеля таго, каб раскрыць пэўныя тайны бітвы. Але покуль гэта толькі гіпотэзы, пра якія можна казаць. У нас археалогія поляў бітвы наогул не развіта, можна сказаць, абсалютна. Можна нават паглядзець, як адбываюцца пошукі дакладнага месца бітвы пад Грунвальдам. Некалькі год запар ужо ідуць полявыя даследаванні, і пакуль гэта не прывяло да нейкага канчатковага выніку. Задзейнічаны вялікія сродкі там і вялікія сілы. Прычым плошча пошуку пад Грунвальдам значна менш, чым гіпатэтычная плошча пошуку пад Оршай. Таму гэта можа скласці вельмі складаным пытаннем. А ў цэлым ёсць тры асноўныя версіі. Гэта традыцыйная польская версія, якая памяшае бітву на паўночны ўсход ад Оршы, якую беларуская гістарыяграфія пераняла, і цяпер можна зноў жа ў любой энцыклапедыі, дзе ёсць план аршанскай бітвы, убачыць такую схему. Гэта альтэрнатыўная пункт погляду, які памяшае Оршу, бітву пад Оршай паміж горадам Оршай і ракой Крапівінкай, на большай плошчы ўжо. І трэцяя версія, тоже таксама даволі цікавая, якая памяшае бітву бліжэй да Дуброўны, ўжо на іншым беразе Крапіўны. І тут усё залежыць ад таго, дзе мы вызначаем, як мы знаходзім месца, дзе Астрожскі пераправіў сваё войска праз Дняпро. Это таксама праблема. Вось вам якая версія больш падабаецца, на ёй і спынімся. Я так разумею, трэцяя. Мне падабаецца тая версія, якую я рэаніміраваў, так, і даў ёй новую інтэрпрэтацыю і пару новых ідэй туды падкінуў. Хаця трэба сказаць, што і другая версія таксама мае права на жыццё, абсалютна, і тут справа ў тым, што... А першая афіцыйная, яна, на мой погляд, яна найменш правдападобная. Найменш правдападобная. Любая можа існаваць, пакуль не даказаная, хаця б адна з іх. Карці, вы разумееце, што мы зараз нарабілі? Мы зараз далі нармальныя такія 3 накірункі для чорных капацеляў. А няхай капаюцца, это... Нельгу гэтай студыі. Все, гэта сказалі, все, зараз Денис Валерьевич пачне іншую лекцыю зусім, мы ўжо да гэтага звярталіся. Можна паглядзець, дарэчы... Толькі недавно абяззброіў. Можна паглядзець зараз на карціну «Бітва пад Оршай», каб адчуць маштаб, таму што сама карціна не так моцна адарвана ад таго перыяду. А мясціны можна неяк, не тое, што пазнаць, але паздагадаць? Паслаць туды дрон? Справа ў тым, што я вельмі скептычны, я не адзіны навуковец, хто скептычна ставіцца да карціны як крыніцы па рэканструкцыі менавіта мясцовасці і ходу бітвы. Вось гэта версія, польская версія лакалізацыі бітвы, яна менавіта з гэтай карціны і паходзіць. То бок взяли, паглядзелі на карціну, прыкінулі, дзе Дняпро робіць такую лукавіну. Вось калі даць выяву ўсёй карціны, гэта будзе відаць, так, што там унізе у нас таксама Дніпро робіць такі заварот. Паспрабавалі суаднесці гэта з мясцовасцю пад Оршай і знайшлі такое месца, дзе Дніпро робіць вось такі заварот, такую лукавіну. І памясцілі туды бітву. Праблема ў тым, што мы ведаем пра тое, як мастак
што мастак ведаў пра месца бітвы, як ён гэта Ці ўдзельнічаў. Ці быў ён год там? 20-25 пасля бітвы гэта выяўляў. Таму што карціна датавана прыкладна вось якраз дзесьці там па дрэве рабілі аналіз, што праз мінімум 20 год яна пісалася. І зразумела, нават калі ён там прысутнічаў, Бо ўсё ж быў нейкі ваяр, які кажа, так, вось сюды, таго размяшчай. А вось тут мяне. Вось гэта я. Але нават калі быў удзельнік, які каментаваў і дапамагаў, ён усё ж такі на той момант дрону не меў каб узняцца і бачыць гэта ўсё вось у такім маштабе. І таму з такой пазіцыі паглядзець на поле бітвы, ну гэта фантазія. Тут можна проста спрабаваць рэканструяваць, арыентуючыся на тыя даспехі, што там ёсць, але тут таксама могуць быць пытанні, таму карціна просто вельмі добрая ілюстрацыя, ну і не моцна адарваная, гэта таксама вялікі плюс. Яна пісалася не праз 200, не праз 300 год, як у нас часам рабілася, калі князі змяшчаліся ў тых даспехах, якія на той момант не А вось насілі. яна поўнасцю, так разумею, так? Далі Ну, больш падрабязна можна. ну, Можа, тут не хто-небудзь зусім, пазнае але- кагось. А Таму- вось зараз, прабачце, не паступаюць нейкія звесткі пра тое, што знайшлі нейкую зброю, ці знайшлі што-небудзь, што Вось, можа калі быць ёсць гэтыя датавана. тры версіі, ну, гэта я ж так прасцей разумею, будзе што гэта... лакалізаваць. Так. Чорныя Самы па-за просты. законам, і таму інфармацыя... Ну, не белыя, а якія легальна. Дзяржаўныя. Дзяржаўныя. Гэта версіі вельмі, скажем так, аб'ёмныя па маштабе, таму тут вельмі цяжка патрапіць, тут больш надзеі, канешне, Там ужо дачныя надзелы, і хто туды... там больш надзеі на нечаканыя знаходкі, якія могуць праліць свет, як гэта ў Мсціслаўлі было, калі паднялі ваяра просто з дна ракі, і мы маем амуніцыю таго перыяда. Вось калі тут раптоўна штосьці будзе ў Воршы знойдзена, якраз не ў Воршы, у Дняпры знойдзена на аршанскай зямлі, гэта ўжо можа раскрыць свет, таму што я не думаю, што калі перапраўлялася некалькі тысяч праз Дняпро, хтосьці штосьці мог згубіць адназначна. Гэта не ўсё так проста. Хтосьці мог зваліцца і амуніцыі таго часу банальна не выпласці. Вось гэтая будзе ўжо знаходка вельмі цікавая, і па ёй можна лакалізаваць. Мало таго, што далі накірункі капацелям, да, на гэтыя палі бітвы, зараз яшчэ і Дняпро паглыбіцца. Дарэчы, яшчэ я ведаю, што займаліся вы такім пытаннем, як гарматы. Ну, я спецыяльна... Там тоже ёсць свае нюансы. Ну, в гарматах мы фактычна нічога не ведаем, акрамя таго, што выяўлена на гэтай карціне, зноў жа, даволі сумнеўна, па маім вялікім перакананні. Мы там бачым 14 гармат. На першым плане у нас гэта гармата вялікая, якую цягнуць па мосце праз Дняпро, якую мастак бітвы пад Оршай змаляваў у дзюры, хутчэй за ўсё. Ёсць аналогія проста ў дзюры 1518 года гравюра, дзе амаль такая ж, амаль адзін на адзін гарматка намалявана. Трэба было арыентавацца на штосьці. Гэта дае нам уяўленне пра то, як працаваў мастак. Так, і вядома, што тыя гарматы, якія ёсць на карціне, это гарматы той эпохі, то бок яны абсалютна рэалістычныя. Але з чаго рэальна складаўся артылерыйскі парк Астрожскага, мы надзейных звестак не ведаем. Гэта вось гармата, якая па мосце якраз, так? Так, вось яна, гэта вялікая гармата, так. Захаваўся такая даволі доўгая гісторыя, спрабую расказаць яе каротка. У часы Карла XII шведы вырашылі замаляваць перад тым, як пераплавіць усе гарматы, якія калісьці яны захапілі і вывезлі з розных краін, у тым ліку і з тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. І вось стварыўся такі альбом, вялізны альбом. І ў гэтым альбоме ёсць замалёўка гарматы, якая была адбіта ў 1514 годзе. То бок, цалкам магчыма, што яна яшчэ паспела паўдзельнічаць у аршанскай кампаніі. Таму, у прынцыпе, пытанняў можа узняцца шмат вакол таго, што там адбывалася, але насамрэч падзея значная, падзея як частка вялікай вайны, але вельмі палітызавана і насамрэч вельмі шмат міфаў, якія ад пластавання розных эпох і на вялікі жаль поўнасцю рэканструяваць можа быць праблематычна якраз. Таму мы можам толькі рабіць гіпотэзы, якія найбольш верагодныя, якія грунтуюцца на крытычным стаўленні да тых крыніц, якія існуюць. Дай Бог, з'явіцца яшчэ больш сур'ёзныя крыніцы, ад якіх можна адштурхоўвацца. Хаця
Ну, падзея для свайго часу значная. Можна акцэнтаваць увагу на тых военачальнікаў, якія прымалі ўдзел у гэтай кампаніі. Вось пытанне, што з палоннымі рабіць тады, таму што Канстанцін Астрожскі, які быў гетманам Вялікага княства літоўскага, адпаведна, ён сам дагэтуль быў у маскоўскім палоне, ён ведаў, што гэта такое, і патрапіў ён падчас аднаго з такіх канфліктаў, і зноў ж такі сілы там былі далёка не тыя, якія яму прыпісваюць разам з наймітамі нават у 1514 годзе. Яшчэ праблемным з'яўляецца пытанне наконт удзелу наёмнікаў у гэтай бітве. Таму што хто складаў войска Вялікага княства літоўскага, напрыклад, колькі там было наёмнікаў. Ёсць такая версія, што ўсё ж такі найміты пераважалі. Але гэта версія ці ўсё ж такі зафіксавана неяк наймітаў? Хто там? Ну, удзел іх быў. Ёсць дакументы. Ну, не самі арыгінала не захаваліся, на жаль. Але ёсць, скажем так, перапрацаваныя вось гэтыя дадзеныя. Мы ведаем імёны ротмістраў і намінальную колькасць ваяроў у іхніх арогаў. Ну, адсюль, адпаведна, мы можам вылічыць, колькі было наймітаў. Вядома, што намінальная іх колькасць заўсёды адрознівалася ад рэальнай у большы бок. Іх заўсёды было менш, чым на паперы. Гэта трэба ўвелічваць. Ну і калі мы будзем адштурхоўвацца ад таго, што ўсё ж такі войска складала 16-17 тысяч, да чаго я схіляюся, то найміты складалі менш з гэтага войска. Так атрымліваецца. Але былі, таму што вось праблема рэальна была камплектацыі войска. Войска суседзяў павялічваліся, а з ваеннай рэформы ў Вялікім княстве літоўскім было неяк не вельмі. Як вынік, трэба было штосьці змяняць, трэба было змяняць усю сістэму кіравання войскам. Як вынік, наёмнікі – гэта такая еўрапейская мода, якая актыўна выкарыстоўвалася ў гэты час. Калі ім плацілі, яны змагаліся. Больш таго, гэта былі прафесійныя воіны, якія гатовы былі праліваць кроў неважна за каго. Галоўнае, каб у іх было сталае фінансаванне за гэта. Заставіць шляхту ваяваць, можна было гэта бачыць і ў гэтым ваенным канфлікце, і ў будучых ваенных канфліктах, у той жа казацка-сялянскай вайне, калі польская шляхта ўжо масава магла пакінуць поля боя увогуле без якіх-небудзь сур'ёзных падстаў, камусьці прыснілася б тое, што на іх напалі. І вось за гэтага гвалту ўсе збеглі. Гэта суровая рэчаіснасць, таму што звычайны абывацель, ён не заўсёды, нават незвычайны, але на той момант шляхта ўжо не вельмі імкнулася абараняць радзіму, праўда, не гатова была плаціць грошы за тое, каб фінансаваць наёмнае войска. І ў гэтых умовах прыходзілася балансаваць. Той жа Жыгімонт вымушаны быў пазыкі лезці, каб наймаць наёмнікаў дзеля таго, каб працягваць ваенную кампанію. Суровая рэчаіснасць пачатку 16 стагоддзя. Таму выйграць хаця б адну бітву, знакавую бітву з вялікай колькасцю ўдзельнікаў у гэтых умовах, гэта ўжо значнае дасягненне. Канешне, потым трэба яшчэ добра прапіярыць. Пра што ўжо і сказалі. Александр, а як увогуле вашы вось гэтыя версіі сустракаюць вашыя калегі, і аўтары іншых версій? Так, аўтары іншых версій. Тыя, скажам, класічныя, якой прытрымліваюцца на сённяшні дзень, так, я разумею, што пасля сённяшняга эфіры, пасля вашых артыкулаў падручнікі ўжо пойдуць перапісваць. Як ставяцца да вашых версій? Гэта такая нармалёвая з'ява увогуле для псіхікі чалавека, так, як інертнасць. Я заўсёды ведаў, што там бітай пад Оршай было 30 тысяч на 80 тысяч, і тут нехта кажа раптам, што гэта не так. Натуральная першая рэакцыя, што хочацца з недаверам паставіцца да гэтай новай інфармацыі. Гэта нармальна. Гэтак жа яно прыкладна працуе і ў навуковым асяроддзі, што самае цікавае. Там, праўда, ўсё будуецца яшчэ на пэўных гістарыяграфічных школах. І вось польская гістарыяграфія, асабліва польская ваенная гісторыя, это такой вельмі кансерватыўны накірунак. І там
нягледзячы на тое, што ў мяне і Польша ёсць публікацыі, я там выступаў на канферэнцыях з гэтай тэмай. Вось, напрыклад, Один раз больше не пускай. Чамусьці. Не, чаму? Я думаю, чаму так. Тут пакуль я не бачу там, напрыклад, зрухаў, каб хаця б усур'ёз абмяркоўвалася, што бітва магла быць не там, дзе традыцыйна прынята ў польскай гістарыяграфіі. Наадварот, вось зусім нядаўна з'явілася работа ў мінулым годзе, якая нават не дыскутуе гэта пытанне, дзе бітва адбылася. Адназначна там, дзе заўсёды вось лічылася. Вось таму гэта, як скажам, новыя звесткі, новая версія падзей пакрысе прабівае сабе дарогу. Гэта нармальны такі вельмі доўгі працэс. Ну і пакуль гэта стане агульнапрынятым і потым патрапіць у падручнікі, мы гэта ўжо яшчэ раз перапішам. Ну, дарэчы, з беларускіх гісторыкаў мы ўжо нават у інтэрнэце зусім нядаўна з'явілася некалькі артыкулаў, інтэрв'ю, калі тыя людзі, якія раней схіляліся да 80 і 30 тысяч, яны зараз даволі крытычна да гэтага ставяцца таксама, таму што яны прызнаюць, што гэта было запазычана з польскай гістарыяграфіі, прафесійна яны непасрэдна гэтым пытаннем займаліся, але так глыбока не паглыбляліся, выкарыстоўваючы крыніцы і супастаўляючы гэтай крыніцы. І калі ёсць крытычны падыход, і калі галоўнае ёсць аргументы, і калі ёсць гатоўнасць чуць гэтыя аргументы, аналізаваць, тады чалавек рэальна пачынае задумвацца і пачынае спрабаваць аднавіць тую карціну, а ці магло так быць. А калі не магло, тады любая добра абгрунтаваная версія, яна заслуговвае ўвагі. І тады яе чуюць. І вось гэта добра. Таму апошнія публікацыі рэальна, я не буду называць зараз прозвішча гісторыкаў, але яны канкрэтна сказалі, што менавіта так і ёсць. Добра, гэта з вашымі калегамі разабраліся у Беларусі. А што кажуць на гэты конт увогуле гісторыкі з Расіі? І ці звяртаюць яны такую ўвагу на гэтую бітву? Ну, у нас мы і шмат мерапрыемстваў адбываюцца, калі юбілейныя, так, гэтыя гады бітвы. Як там ставяцца да гэтай бітвы? Ці проста не заўважаюць? Заўважаюць, і не выпадкова, што сучасная дыскусія па Оршы не адбывалася б, я б тут, напэўна, не сядзеў у вас сёння, калі б Алексей Лобин у 2011 годзе не выдаў кніжку пра бітву пад Оршай. Самае цікавае, што гэта была першая манаграфія і самая грунтоўная праца на сёння пра гэту бітву. І паколькі там было вельмі шмат новых ідэй і новых звестак, яна і выклікала дыскусію. Менавіта так і навука і развіваецца. Вельмі шмат крытыкі яна выклікала з майго боку, і не толькі. Сапраўды там ёсць што пакрытыкаваць, ёсць што абвергнуць і прапанаваць штосьці іншае, што я і стараюся рабіць. І у Расіі інтарэс да ваеннай гісторыі і ўвогуле гэта сфера, як з боку грамадскага, з шырокіх колаў грамадства, так і з боку навукоўцаў, яна жывая і інтарэс выклікае заўсёды. Таму Аршанскую бітву заўважаюць, і дзякуючы працы Алексея Лобина, якая была накіравана на тое, каб разбурыць гэтыя міфы вялікасці Аршанскай бітвы, паказаць, што гэта бітва не была настолькі значнай, не была такой катастрафічнай па стратах і гэтак далей. Вядома ж, гэта праца была вельмі добра прынята ў Расіі, і такі погляд там зараз замацоўваецца. І вось у нас літаральна хвіліна засталася. У пачатку мы казалі пра то, што ёсць памятны знак, так, усталяваны там, але не ведаем дакладна на гэтым месцы ці не. У якія часы, калі ён быў усталяваны? Наколькі я памятаю, гэта было ў пачатку 90-х. Гэта самастрой пачатку 90-х, але ўсё роўна гэта спроба узяць і пазначыць месца. Хаця лакалізаваць яго вельмі праблематычна зараз. Можа, якраз новыя адкрыцці, калі той жа польскі бок зацікаўлены ў тым, каб даведацца, пацвердзіць сваю версію. Прафінансуюць. Хай фінансуюць. Я думаю, што беларускія археолагі будуць працаваць, калі фінансаванне будзе гарантавана. Вядома ж. Добра. Дзякуй за цікавую размову. Я думаю, шмат каму ёсць задумацца, і думаю, зараз людзі кінуцца шмат крыніц вычытваць. Але спадзяюся, што ўсё ж такі у далейшым
бітвы гэта, канешне, ўсё. Так, слава гісторыі, вялікая бітва, ніхто гэтага не адмаўляе, што яна была вялікай, але спадзяюся, што нашы наступныя пакаленні будуць славіцца больш не бітвамі, а ўсё ж такімі добрымі ўчынкамі сваімі і мастацтвам у першую чаргу і добрымі людзьмі. Хай бітвы стануць часткай гісторыі, не будуць выкарыстоўвацца ў сучаснасці, таму што гэта проста у падручніках па гісторыі. Все, і больш нічога не трэба казаць нават. Дзякуй, што прыйшлі і развітваемся і з вами, і з нашымі тэлегледачамі. Усяго вам добрага, і ў нас застаецца толькі наш музычны нумар. Жадаем вам нясумнага вечара. Ну а курсы па гісторыі Віцебска будуць працягвацца, таму глядзіце нас і ў Ютубе, і на тэлеканале Віцебск. Пакуль.